Вітаю ўсіх сябры. Гэта канал АБА Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы. Мяне завуць Воля і гэта чарговая наша лекцыйная сустрэча з вами уже вядомай Тацянай Калач, беларускай мастачкай, даследніцай беларускай міфалогіі. І сёння мы будзем размаўляць пра малавядомых нячысцікаў. Вітанкі, Тацяна. Вітаю ўсіх, дзякуй, Воля. Так, усё верна, будзем размаўляць пра цікавае, хоць і напярэдадні такога свята. Тым не менш, думаю, будзе цікава. Ну што, напэўна, тады пачынаем прэзентацыю. Сябры, а вы, калі можаце пісаць пытанні па ходу, я магу задаваць Тацяне, ці напрыканцы, абмеркуем. Так, ці бачна прэзентацыю? Так, бачна. Сябры, перад тым, каб пачаць гутарыць пра малавядомых нячысцікаў, сёння я бы хацела закрануць некалькі тэмаў. Адна з асноўных тэмаў – гэта што такое старажытная беларуская міфалогія і што такое кабінетная міфалогія. Магчыма, вы ўсё гэта ведаеце. Калі вы не ведаеце, то я трошачку распавяду пра гэта больш. І самае важнае таксама, адкуль я брала гэтую інфармацыю, у мяне тут ёсць невялікія падказачкі, якія я сабе выпісала. Гэтая лекцыя зроблена па матэрыялам двух кнігаў. Адна кніга – гэта міфалагічнае ўяўленне беларусаў «Успаміны» 2010 года, а другая кніга – гэта беларуская міфалогія «Энцыклапедычны слоўнік» 2004 года. На сённяшні момант ёсць шмат розных кнігаў па беларускай міфалогіі, якія даволі аднолькава называюцца, пытанне толькі ў годзе і ў даследніках, якія пісалі гэтыя кнігі. Але яшчэ такая важная заўвага перад пачаткам нашай сустрэчы – гэта пра тое, што малавядомых нячысцікаў ёсць вельмі шмат. Сёння я выбрала ўсяго лишь 10 цікавых, якіх, магчыма, вы ніколі не чулі, можа быць, і чулі. Паглядзім. Што такое беларуская міфалогія? Перад тым таксама, каб вызначыцца, трэба зразумець, што гэта сістэма міфаў і ўяўленняў пра навакольны сусвет, пра жыццё, якое атачае чалавека. Беларуская міфалогія ўключае ў сябе пэўныя моманты. Гэта язычніцкая міфалогія балтаў, язычніцкая міфалогія славян і павер'і беларускіх сялян. У чым тут нюанс? Нюанс вельмі просты. Напэўна, вы ведаеце, што раней беларуская тэрыторыя была язычніцкая, а далей яна стала хрысціянская. І ў гэтым свая асаблівасць, таму што ў пэўныя моманты, калі хрысціянства пачала перамяжоўвацца з язычніцтвам, у нас нарадзіліся вельмі цікавыя легенды, гісторыі, успаміны, якія нібыта павязаныя і з міфалогіяй, але гэтая міфалогія, яна перастала быць, скажам так, аднанакіраванай. Яна ўмяшала ў сябе розныя ўяўленні. Вось што гэта за ўяўленне, мы з вами таксама сёння паспрабуем разгледзець. Важна яшчэ азначыць, якія крыніцы звестак беларускай міфалогіі. Тут вы бачыце коратка, што гэта апавядальныя крыніцы, археалагічны матэрыял і вусная народная творчасць. Што гэта пад сабой падразумевае? У апавядальныя крыніцы гэта тое, што ў нас захавалася з даўніх часоў, гэта сярэднявечныя крыніцы, напрыклад, аповесць мінулых гадоў, радзівілаўскі летапіс, слова пра паход Ігаравы, напрыклад, павучанні супраць язычніцтва, напісаныя хрысціянамі. Археалагічныя матэрыялы – гэта таксама крыніцы звестак. Сюды ўваходзяць розныя язычніцкія ідалы, напрыклад, фігуркі багоў, духаў, свяшчэнных жывёлаў. Археалагічны матэрыял, насамрэч, даволі багаты. І я думаю, што калі вы цікавіцеся гэтай тэмай, то вы лепш за мяне зможаце пашукаць, распавесці усялякія розныя цікавосткі. Тое, што ў прэзентацыі я не паказала, але ёсць такая адна з цікавостак. Напрыклад, у Лельчышскім раёне ёсць
Крыжы, яны лічацца хрысціянскімі, але яны маюць чалавекападобную форму. І гэта ўжо нам нагадвае пра тое, такую здагадку, што, напэўна, калісьці яны былі звязаныя з нейкім жаночым боствам. Ёсць рэшткі розных язычніцкіх капішчаў, напрыклад, мінскае капішча, капішчу верхаўлянах, ходасавецкае свяцілішча і іншае. Безумоўна, у археалагічныя матэрыялы трапляюць амулеты, якія насілі на шыі. Гэта могуць быць розныя фігуркі, у тым ліку, напрыклад, фігуркі коней з нейкімі салярнымі арнаментамі або фігуркі сякеры. Могуць быць прадметы побыту з язычніцкімі арнаментамі, таксама, напрыклад, грабеньчыкі, нейкая кераміка. Калі вам цікавая гэтая тэма, вы можаце таксама больш падрабязна пра гэта распавесці. Выбачаюся, не распавесці, а паглядзець, пашукаць самастойна. Яшчэ важны момант – вусная народная творчасць, народныя павер'і, але важнае удакладненне. Народныя легенды, песні, казкі, яны пачаліся запісвацца толькі ў 19-20 стагоддзях. У народныя павер'і ўваходзяць уяўленні людзей, якія нібыта штосьці чулі, штосьці бачылі. Вусная народная творчасць, яна была запісаная з дапамогай этнографаў і фалькларыстаў, якія збіралі ў гэтыя стагоддзі пэўныя ўспаміны беларусаў. Сюды мы можам аднесці, напрыклад, Дабравольскага, Кіркора, Шпілеўскага, Сершпутоўскага, Нікіфароўскага, Баршчэўскага і шмат каго яшчэ. Але ёсць пэўны нюанс, пра які мы пагутарым трошачку пазней. Яшчэ таксама важны момант пра тое, што гэтыя ўсе ўспаміны, народныя павер'і, яны залежаць ад рэгіёна да рэгіёна. У мінулых лекцыях, калі вы бачылі ці слухалі гэтыя лекцыі на канале Аба, вы маглі таксама адзначыць, што ў беларускай міфалогіі ёсць двубаковасць. Гэта значыць, што, напрыклад, калі робіцца нейкі рытуал ці нейкая замова, на адной вёсцы можа рабіцца так, на другой вёсцы можа рабіцца інакш, па адным і тым жа справам, напрыклад, замова ад спуду ці штосьці такое падобнае. То бок, персанажы міфалогіі мы насамрэч зараз не можам сцвярджаць дакладна, як яны выглядаюць. Сёння мы ведаем толькі некаторыя назвы, але дакладна мы не можам сказаць, ці існавалі гэтыя істоты насамрэч, ці не існавалі. Бо акрамя слова няма нейкіх матэрыяльных крыніц, яны проста не захаваліся. У слова ўваходзяць, то бок я маю на ўвазе пад словам казкі, паданні, ўспаміны, песні, якія часцей за ўсё перадаваліся вусна. А гэта значыць, што няма гэтых самых звестак, крыніцаў, якія штосьці захавалі. Але давайте разгледзім далей. Пад гэтым мы разумеем праблематыку беларускай міфалогіі. Першае, самае відавочнае, што вельмі мала пісьмовых звестак. Часам гэтыя звесткі няправільна апісваліся, шмат фальсіфікацый і так званых рэканструкцый. У мінулым многія даследчыкі, пра якіх я распавядала вам раней, апісалі шмат сумнеўных бостваў, якіх напраўдзе хутчэй за ўсё не існавала. І цяпер іх вылучаюць у асобную групу кабінетных багоў і духаў беларускай міфалогіі. Што значыць кабінетны і старажытны? Давайте разбірацца. Старажытная міфалогія – гэта сістэма уяўленняў, вераванняў, якая фарміравалася на працягу стагоддзяў. Важна, пра што вы павінны заўсёды памятаць, што да 9 стагоддзя не было пісьменніцтва. І з гэтага вынікае зноўку жа, што мы маем толькі пэўныя словы, якія немагчыма праверыць на 100%. Калі казаць пра уяўленне некаторых нячысцікаў, пэўных персанажаў, стварэння сусвету, то да старажытнай міфалогіі можна аднесці тыя вобразы, якія пацверджаны рознымі крыніцамі, пажадана некалькімі крыніцамі. Што гэта за крыніцы, мы толькі што з вамі пералічылі. Гэта могуць быць археалагічныя крыніцы, гэта могуць быць вусная народная творчасць запісаная, але мы памятаем, што яна запісаная даволі позна. То бок тое, што ў нас адбывалася раней у язычніцкі час,
да таго, як з'явілася пісьменнасць, мы можам часцей за ўсё спраўдзіць толькі з дапамогай археалогіі. І гэта вельмі складана насамрэч. З гэтага вынікае даволі моцная праблематыка. Што такое кабінетная міфалогія? Кабінетная міфалогія, яна падразумевае пад сабой нейкія боствы, духі, іх апісання, персанажаў міфічных істотаў, якіх хутчэй за ўсё ніколі не існавала ў рэальнай старажытнай беларускай міфалогіі. Слова кабінетны азначае тое, што яны нарадзіліся нібыта ў кабінетах. Як гэта ўвогуле было? Давайте звярнемся да гісторыі. Гісторыя кабінетнай міфалогіі пачалася з 19 стагоддзя. Напэўна, вы чулі такія імёны, як Павел Шпілеўскі, псеўданім Дрыўлянскі. Гэта такі даволі малады даследавальнік, які займаўся даследаваннем беларускай міфалогіі і фальклору у першай траціне 19 стагоддзя. Яму было 23 гады. Некаторыя сцвярджаюць, што ён ставіўся да сваёй працы не зусім прафесійна. Ён збіраў тую інфармацыю, якую яму дазвалялі збіраць. То бок гэта былі нейкія таксама ўспаміны, песні, легенды, казкі, якія яму распавядала насельніцтва. Некаторыя даследнікі, якія пазнаёміліся з матэрыяламі Шпілеўскага, прыйшлі да высновы, што пераважная частка пазначаных ім духаў і багоў, якіх ён апісваў, па сутнасці плён яго фантазіі. Напрыклад, назвы калектыўнай працы ці каляндарных тэрмінаў, там той жа самы каляда, шчадрэц, купала, ці назвы прыродных з'яў, якія апісваліся, жыж, зюзя, знічка, у Шпілеўскага ператварыліся ў багоў. Напрыклад, шэраг іншых згаданых ім персанажаў, Меша, Паляндра, Жыцень, Жытняя баба, Кумельган, Цоця і іншыя не згадваюцца болей нідзе. Гэта значыць, што іншыя даследнікі з гэтым не сутыкаліся і проста ніхто больш гэтага не запісваў. І раней таксама не было знайдзена нейкіх пацверджанняў, якія маглі бы дакладна сказаць, што Павел Шпілеўскі сабраў каштоўную інфармацыю, якая можа адносіцца менавіта да старажытнай беларускай міфалогіі. Тое самае тычыцца Адама Кіркора, гэта таксама гісторык, этнограф, археолог. Ён таксама падазраваўся ва ўласнай міфатворчасці. Але што мы маем на ўвазе наконт міфатворчасці? Гэта значыць, што, напрыклад, ідзе такі даследнік у нейкую вёску, пытаецца ў бабуляў, дзядуляў нейкай гісторыі, і яму распавядаюць, напрыклад, нейкую ці замову, ці ўспамін, ці казку, ці легенду, ці песню, і там узгадваецца пэўны персанаж. Напрыклад, той жа самы Жыж, ці Жытняя баба, ці Кумельган, неважна. Нейкі персанаж, з якім даследнік сутыкаецца ўпершыню. Добра, калі якая-небудзь бабуля ці дзядуля, распавядаючы, узгадае, што, напрыклад, яму распавядалі яго продкі менавіта ў канкрэтнай вёсцы. Калі ён не ўзгадае, то, безумоўна, даследнік можа пытацца іншых людзей. Іншыя людзі распавядуць нейкую іншую інфармацыю. І такім чынам нейкую з'яву, якую складана ці немагчыма пацвердзіць, даследнік, той же самы Шпілеўскі, можа проста перакруціць. Гэта значыць слова супраць слова. А калі ў нас паўстае слова супраць слова, якое нельга чымсьці пацвердзіць матэрыяльным, тым, што прайшло праз часы, гэтага, да жалю, гэта можна ўжо адразу аднесці да кабінетнай міфалогіі. Новатворы, якія нічым не падмацаваныя. У 20 стагоддзі і па сённяшні дзень, шчыра кажучы, кабінетныя багі і духі Шпілеўскага і Кіркора аказаліся вельмі жывучымі. На іх грунтаваліся вельмі шматлікія выданні па беларускай міфалогіі, і нават сёння, напрыклад, калі вы бачыце даволі папулярныя кнігі па беларускай міфалогіі, сучасныя, часцей за ўсё яны заснаваныя менавіта на старых уяўленнях непацверджаных. Што гэта значыць? Напрыклад, адзін з даследчыкаў заўважае, што такія персанажы, як Бабар, Бадзюля, Зазоўкі, Хіхітун, Сербай, Цыгра усплылі ў літаратуру ў апошнія дзесяцігоддзі. І чамусьці раней не былі зафіксаваныя.
Той же самы Кацар, даследчык беларускіх арнаментаў, тлумачыць многія народныя ўзоры праз вобразы, запазычаныя ў Шпілеўскага. А гэта значыць, што гэта ўзоры не зусім пацверджаныя, і зараз нельга сцвярджаць, што гэта дакладна калісьці было, і што на гэта можна абапірацца. Але перад гэтым мы яшчэ давайце пагутарым пра тое, як тады вызначыць, што тая ці іншая з'ява, падзея, істота, якая сустракаецца дзесьці ва ўспамінах, адносіцца да старажытнай міфалогіі. І тут дакладна я магу вам сказаць пра тое, што да ўсяго трэба падыходзіць крытычна. Крыніцазнаўства – гэта тое, на чым грунтуецца ўся навука. То бок, калі вы даследуеце самастойна нейкае пытанне, патрэбна падмацаваць свой тэзіс. Гістарычныя крыніцы, якія прайшлі праз межы часу, гэта лепшы комплекс крыніцазнаўства. То бок, калі інфармацыя пра нейкую з'яву ці істоту сустракаецца часта, шмат, у розных крыніцах, ёсць пэўнае падмацаванне з летапісаў, з маленняў супрацьязычнікаў, напрыклад, тады можна сцвярджаць, што гэта інфармацыя дакладна правераная і адносіцца да старажытнай міфалогіі. Калі вы ў чымсьці не ўпэўненыя, вы смела можаце ісці да працаў этнолагаў, этнографаў, чытаць пра уяўленні, забабоны, пра вераванні, але што было раней за, напрыклад, тыя ж самыя запісаныя вераванні 20-го стагоддзя у беларускай міфалогіі, мы не можам сцвярджаць на 100%. То бок гэтая інфармацыя ўжо будзе падавацца не зусім праверанай, яна можа выклікаць сумневы. То бок раней не было нейкіх стройных сістэмаў, і можна сказаць, што значна пазней, то бок пасля 19 стагоддзя, некаторыя навуковыя даследчыкі падвялі разрозненыя веды пад пэўную навуковую сістэму, бо так прасцей ідэнтыфікаваць пэўныя рэчы. Адсюль узнікае паняцце пад назвай кабінетная міфалогія. А што адносіцца, напрыклад, да старажытнай, архаічнай міфалогіі? Тое, што часцей за ўсё ўзгадвалася і у тым ліку ў сярэднявеччы і яшчэ раней. Напрыклад, мы можам сцвярджаць, што хутчэй за ўсё, напрыклад, русалкі, ваўкалакі-пярэваратні, той жа цмок, дамавік, хатнік могуць быць праявай старажытнай міфалогіі. Народныя позняхрысціянскага часу хутчэй за ўсё могуць быць таксама аднесеныя да старажытнай міфалогіі. Лазнікі, авіннікі, лясныя, нячысцікі, лойма, вадзяннік даволі старажытныя, чарадзеі, чараўніцы, таксама можна ўзгадаць пэўных успамінаў вельмі ранніх. Аднак ёсць верагоднасць, што некаторыя разнавіднасці лесавіка, гаёвы дзед, гаёўкі, яны з'явіліся значна пазней, і верагодна, гэта наступствы кабінетных фантазіяў. І таксама перад тым, як пагутарыць увогуле пра пэўных нячысцікаў, якіх мы сёння з вами будзем абмяркоўваць, давайце проста, паколькі не ўсіх нячысцікаў мы можам вызначыць і сказаць на 100%, ці была гэта праўда ці не, давайце ўспрымаць гэта як прыгожую казку, якая месцамі магла існаваць, месцамі не. І перад тым, як казаць пра любых нячысцікаў у беларускай міфалогіі, трэба адзначыць, што ёсць, калі вельмі груба, то два падзялення нячысцікаў. На мой погляд, першая група нячысцікаў – гэта істоты, якія прывязаныя да пэўнага месца. Іх можна сустрэць у хаце, каля хаты, напрыклад, падворак, іншыя забудовы, на тэрыторыі падворка, на дарозе, у вёсцы, у лесе, у пушчы, у полі, на балотах, у вадаёмах, на возеры і дзе заўгодна. То бок гэта тыя нячысцікі, якія прывязаныя да свайго месца і больш нідзе не могуць вандраваць. Другая група нячысцікаў – гэта тыя нячысцікі, якія, наадварот, могуць хадзіць без прывязкі да пэўных месцаў. Гэта чэрці, персаніфікацыі хваробаў, смерць і шматлікія іншыя таксама. Важнае ўдакладненне. Тых нячысцікаў, пра якіх мы сёння будзем з вами гутарыць, часцей за ўсё на іх няма ніякіх ілюстрацый. Скажу шчыра, я нават хацела зрабіць самастойна некаторыя ілюстрацыі, але ў мяне не хапіла часу, таму што я малюю даволі падрабязную графіку. Магчыма, адкладу гэты праект на далейшую рэалізацыю.
Аднак пачнем мы сёння з вамі з цікавага нячысціка пад назвай лізун. Гэты нячысцік мог сустракацца ў хаце ці на падворку. Як ён выглядаў? Часцей за ўсё гэта нейкая пудзіла з доўгім шыршавым языком, якім палохалі дзяцей. Даследнік Дабравольскі лічыў, што лізун асацыюецца з агнём, але я звяртаю вашу ўвагу, як ён робіць вынік. Ёсць успамін, які гучыць так: не падыходзь да печкі, бо лізун зліжа чырвоным языком. І атрымліваецца, што ўжо тут у нас могуць быць пэўныя сумневы, таму што даследнік Дабравольскі звязаў печку, чырвоны язык, а чырвоны язык з печкі, па логіцы, хутчэй за ўсё гэта нейкае вогнішча. Але ці мы можам сцвярджаць гэта на 100%? Не. Таксама ўспамін з Віцебшчыны гэта калі казалі дзецям: ціша, дзетка, а то цябе лізун зліжыць. Так казалі малому, калі той надта плакаў. Паводле іншых узгадванняў продкі лічылі, што лізун можа жыць у калодзежы ці агародзе і можа лізнуць да крыві. Гаварылі, што лізун у калодцы сядзіць і язык як цёрка. Дзяцей пужалі, што зацягне ў ваду. І гэтак жа пужалі, каб дзеці не хадзілі ў агарод. Лізун як злізнець, то ніякі доктар не вылечыць. Важная заўвага, проста звяртаю вашу увагу на тое, што ў залежнасці ад рознай мясцовасці адны і тыя ж нячысцікі маглі быць са сваімі пэўнымі асаблівасцямі. Вось нават зараз, разгледжваючы лізуна, мы бачым, што ён можа у розных успамінах сустракацца ў пэўных розных мясцінах. А больш падрабязна вы можаце паслухаць у Ютубе, я калісьці рабіла ў праекце «Прыгоды ваўчка ў міфічным свеце» асобнае відэа выпуск пра лізуна. Калі вам цікава, вы можаце засканіць гэты QR-код. І увогуле ў плейлісце на Ютубе ёсць шмат розных цікавостак. Гэта больш контент для дзяцей, там ёсць і маляванні, і чытанне розных казак. Таму калі вам штосьці такое цікава, калі ласка, глядзіце і малюйце разам з дзецьмі ці самастойна. Яшчэ адзін, нават тройка нячысцікаў, гэта нячысцікі, якімі пужаюць дзяцей. Гэтыя нячысцікі маглі быць прывязаныя таксама да вёскі, да нейкага паселішча. І мы тут бачым 3 цікавыя назвы: цыгра, бабар, шышыга. Пра іх амаль няма ўспамінаў. Вы бачыце, што гэта вельмі такія нетыповыя назвы. Цыгра – гэта міфічная істота, якой пужалі дзяцей. Усіх гэтых нячысцікаў павязваюць з нячысцікамі, якімі пужалі дзяцей. Напрыклад, сялянскія маці казалі сваім дзецям: не ідзеце, бо цыгра ўхопіць ды ўб'е каменную цыцкаю. Бабар – нейкая істота, якой таксама палохалі дзяцей у паселішчах беларусаў-будакоў Ніжгародчыны. Шышыга – міфічная істота, якой таксама палохалі дзяцей у былым лук'янаўскім павеце Ніжгародскай губерні. Трэба адзначыць, што хутчэй за ўсё такімі нячысцікамі пужалі малых дзяцей, таму што мы ўзгадваем, дзе жылі раней збольшага беларусы. Гэтыя ўспаміны больш паўсталі з нейкіх вясковых паселішчаў ці мястэчак. І нюанс у тым, што бацькі заўсёды працавалі дзесьці ў агародзе, працавалі дзесьці ў хаце, дзесьці на поле. А гэта значыць, што калі былі малыя дзеці, то матулі іх бралі з сабой. А малое дзіцё, яно што, зацікавілася нейкай травінкай, ручаінкай і пайшло кудысьці. А матуля, напрыклад, не можа ўвесь час назіраць за гэтым дзіцёнкам, бо трэба займацца працай, і тады малых пужалі пэўнымі нячысцікамі. Не заўсёды гэта, канешне, магло спрацаваць, але, напэўна, вось такія цікавыя назвы таксама нейкім чынам з гісторыямі вымушалі дзяцей не адыходзіць вельмі далёка. Ёсць таксама пэўныя нячысцікі, якія мелі іншыя назвы, якія маглі сустракацца і ў полі, і абсалютна ў розных мясцінах. І мне падаецца, што калі вы паспрабуеце спытацца ў нейкіх сваіх бабуляў ці дзядуляў, можа быць, і яны штосьці ўзгадаюць, кім іх пужалі ў іх дзяцінстве. Яшчэ адна цікавая істота, завуць яе баламуцень. Шмат хто ведае пра вадзяніка, але пра баламуценя, можа быць, вы і не чулі. І гэты персанаж узгадваецца ў вілейскім раёне і апісваецца як надзвычай непрыгожы.
Галава яго нагадвала збан, твар такі азызлы, што амаль не відаць вачэй. Гусіная скура, каротенькія, тоненькія, крывенькія ножкі і вялізны жывот. У адрозненне ад вадзяніка баламуцень адпускаў жанчын і надаваў ім здольнасць не тануць нават тады, калі б жанчына сама гэтага захацела. Але баламуцень хітранькі, ён вельмі любіў жанчын, і калі прыходзіць пара кахання, напэўна, як зараз, вясна, ён набліжаецца да тых месцаў, дзе жанчыны купаюцца ці палошчаць бялізну. Баламуцень пачынае з імі жартаваць. Зразумела, што жанчыны не ў захапленні ад такога нячысціка, ад такой пачвары, і хочуць збегчы. Але што робіць баламуцень? Ён з дапамогай вады скрадзе гэтую бялізну, можа яе падалей дзесьці адсунуць, і калі жанчына прыходзіць у тое месца, дзе гэтая самая бялізна, ён пачынае і бялізну падчапляць, і жанчыну да сябе прывабліваць. Чакае. Безумоўна, ён напускае на абраніцу свае чары, і жанчына ідзе паслухмяна за гэтым баламутнем. Баламуцень ніколі не бярэ жанчын назаўсёды, ён адпускае іх дадому. Вось такая цікавостка з баламуценем. Ёсць іншая істота, мае назву бурая баба. Гэтая істота часцей за ўсё сустракалася на могілках, у вёске, у пушчары ці ў лесе. І скажу вам шчыра, гэта мая вольная інтэрпрэтацыя, на якой лакацыі яна сустракалася. Чаму вольная інтэрпрэтацыя? Таму што згодна з успамінам Бютнера у пэўнай кніжке бурая баба – гэта жонка вупыра, найсмяснейшая істота ў свеце. Гэта нязграбная бабуля без вушэй і носа, яна адну нагу трымае пад пахай ці чухае сваю лысую галаву, увянчаную агромністым мухаморам. Нюанс у тым, што вупыры у беларускай міфалогіі яны маглі сустракацца не толькі на могілках. То бок вупыр, як, напэўна, і ў сусветнай міфалогіі, такая цікавая істота, якая магла зайсці ў вёску, у хлеў да жывёлаў, да людзей, магла сланяцца па лесу, на могілках, безумоўна, быць. Таму можна падумаць пра тое, што хутчэй за ўсё, дзе вупыр, там яго і жонка бурая баба. Яны маглі хадзіць разам, маглі хадзіць паасобку. Тым не менш, можа быць, у вас ёсць іншае меркаванне, калі ласка, напішыце яго ў каментарах. Іншая істота мае назву варлівока. Гэтую істоту, перш за ўсё, мы узгадваем з казкі. Была такая казка, можа быць, вы яе нават чыталі, пра варлівоку. Нават у савецкім часе знялі хіба пэўны мультфільм. На наступным слайдзе будзе кадр з гэтага мультфільма. Гэта казка пра персанажа пад назвай Варлівока. Ён забівае 3 унучак і жонку старога, што сцераглі гарох. Безумоўна, стары разлуваўся, пайшоў да Варлівокі, фактычна яго забіваць. Але нюанс там у тым, што па дарозе, пакуль стары ішоў, яму сустрэліся качар, вяровачка і жолуд. І калі не ўдавацца ў падрабязнасці, то гэтыя рэчы вельмі дапамаглі старому выбіць Варлівокі вока, ну і, прынамсі, забіць гэтую пачвару. Не буду зараз спойлерыць, казка кароткая, даволі цікавая, яе можна знайсці, таксама пачытаць ці нават паглядзець. Праўда, экранізацыю, я шчыра скажу, вельмі даўно не глядзела, таму не ведаю, наколькі яна адрозніваецца ад беларускай міфалогіі. Нюанс у тым, што гэты персанаж сустракаецца не толькі ў беларускай міфалогіі. Як ён выглядае? Паводле казкі, Варлівока мае адну нагу ў дзіравым боце, нос кручком, на галаве шчаціна, барада клачком, жалезны кастыль. На ягоным ілбе ёсць смаршчына, а сам ён, калі ідзе, зубы скаліць. І гэтае апісанне наводзіць некаторых даследчыкаў на думку, што Варлівока – гэта жывы нябожчык. Дарэчы, калі ў вас ёсць пытанні, чаму так, таксама задавайце, паспрабую патлумачыць. Ёсць яшчэ адно меркаванне наконт Варлівокі, што імя персанажа паходзіць ад балтыйскага са значэннем жабка. І жабка варле і азначае той, хто мае жабіна вока.
Таксама ёсць параўнанне вірлавокі з вылупленым вокам, вылупленымі вачыма. І выпучанае вока само па сабе можа таксама асацыявацца з хтанічнай істотай. Паўтаруся, калі вам не зусім зразумела, якая тут сувязь з памерлымі, напішыце, паспрабую патлумачыць. Вельмі яшчэ адна цікавая персаналізацыя хваробы называецца радзімец, падучка, эпілепсія. Гэта хвароба, якую часам асацыявалі з дэманам, і, канешне, яна была ўнутры цела чалавека. Лічылася, што калі гэтая хвароба ці дэман трапляў да чалавека, ён кідаў яго на зямлю і прыносіў вельмі жудасныя пакуты. Адкуль з'явілася гэтае ўяўленне? У 19 стагоддзі дзіцячыя паралюшы даволі часта суправаджаліся эпілептычнымі прыпадкамі, і гэта была даволі пашыраная з'ява. Адсюль найменне хваробы, радзімая, дзецкая, маладзенец ды іншае. Нюанс у тым, што гэтай хваробы вельмі баяліся, бо не разумелі, адкуль яна ідзе. Калі вы ніколі з ёй не сустракаліся, эпілепсія праяўляецца, як нібыта рэальна чалавек ні з таго ні з сяго пачынае падаць на зямлю, у яго скручваюцца рукі і ногі, ён як бы так нават мовіць, ён выкручваецца ва ўсе бакі, можа выгінацца дугой, і калі гэтага ніколі не бачыш і сустракаешся ўпершыню, гэта выглядае сапраўды страшна. Яшчэ пена з рота можа ісці. Вось. Але, тым не менш, людзі разумелі, што звычайная медыцына не вельмі дапамагае, і часцей яны звярталіся да народнай. А што ў народнай медыцыне? Там якраз такі усялякія розныя цікавосткі. Своеасаблівым двайніком хворага станавілася кашуля, скінутая ў час прыступу або мерка, знятая з хворага. Такую кашулю знішчалі. То бок яе не проста знішчалі, яе маглі і калоць, і спальваць, і прыбіваць цвікамі да пэўнай сценкі, менавіта для таго, каб дэман праз гэтую кашулю проста знік і больш ніколі не прыходзіў. І ўсё-такі радзімец ён асацыяваўся больш як хвароба менавіта, а не як дэман, ад якой немагчыма было пазбавіцца. Таму таксама лячэнне замянялася імітацыяй смерці хворага і яго новым нараджэннем. Напрыклад, ёсць такі ўспамін, што маці клала дзіця ля парога і голая пераступала праз дзіця, садзілася яму на твар са словамі «Чым цябе радзіла, тым і адхадзіла». То бок параўнанне таксама як змяшчэнне пад карыта, перацягванне праз падкоп у мяжы і таму падобнае. Так імітавалася смерць хворага. Яго таксама накрывалі белай посцілкай, запальвалі грамнічную свечку над ім, саблюдалі цішыню, накіроўвалі таксама на падман радзімца, на падман гэтай хваробы, на падман дэмана, які пойдзе шукаць новую ахвяру ў іншае месца. Таксама асаблівае месца ў пазбаўленні ад радзімца займаюць атрыбуты смерці. То бок прыналежныя да нябожчыка рэчы бралі ад нябожчыка і выкарыстоўвалі да таго чалавека, які хварэў на падучку, на эпілепсію. То бок насілі на шыі стужку, якой завязвалі ногі нябожчыку, мазалі хворага потам нябожчыка, клалі ля парога, каб праз яго перанеслі труну, спалі на ручніку, на якім апускалі труну ў магілу. Тут логіка ў тым, каб той радзімец, гэтая хвароба, перайшла ў магілу разам з памерлым. Пры радзімцы верылі ў дапамогу кацінай крыві, настояных на спірце голых мышанят, сэрца голуба, шмаравання скроняў крывёй кажана, пупавіны кабылы першародкі, якую абвязвалі хворага, шкуркі крата і шмат іншага. У народнай медыцыне хворага таксама паілі соллю з мёдам са словамі «Які ты пан, такая табе чэсць». Дарэчы, наконт солі з мёдам, мне падаецца, што тут логіка наконт солі пра тое, што нячысцікі не любяць соль.
І гэта, безумоўна, не заўсёды, таму што некаторых нячысцікаў, наадварот, кармілі соллю, каб залагодзіць, але збольшага, напэўна, вы ведаеце з іншых міфалогій, што солі рабілі шмат усяго рознага для таго, каб агарадзіць жывога ад непрыемных сустрэчаў. Таксама практыкавалася забіванне радзімца ў зямлю ножом, ці, напрыклад, нож утыркалі над чалавекам у сцяну, які хварэў на радзімец, які біўся ў канвульсіях. Радзімца часта згадваюць у праклёнах, напрыклад, «Замардуй, загадуй, закалаці вас 300 радзімцаў з радзімчыкамі». Яшчэ ёсць такі цікавы ўспамін пра дзіцячую эпілепсію, пра народныя лекі менавіта, што да знахара трэба было адвесці вось тое самае дзіця або нейкую адзежу, напрыклад, шапачку ці кашульку хворага дзіцяці. Тады над хворым дзіцёнкам знахар запальваў свечку і маліўся. Верылі, што калі падчас малітвы знахар не збіўся, то дзіця адразу паправіцца. Калі знахар збіваўся, то сколькі разоў ён саб'ецца, столькі разоў будзе прыпадкаў у гэтага хворага дзіцяці. Лічылася, што калі знахар увесь час збіваецца, значыць дзіцё памрэ. Таксама, каб напалохаць радзімец, гэтую самую падушку, эпілепсію, хворае дзіця клалі пад ночвы або пад парогам, а потым над ім разбівалі колькі новых гаршчкоў. Зноўку жа нагадваю, што ўсе гэтыя цікавыя ўспаміны, месцамі страшныя, магчыма, імі калісьці і карысталіся людзі. Але гэта ўсяго ліш пэўныя ўяўленні, якія нельга праверыць дакладна. І наколькі яно было выдумана ці спісана з пэўных падзеяў, наколькі яно дапамагала людзям, праверыць гэта, мне падаецца, на сённяшні момант складана. Наступны нячысцік, такая праява, называецца сцень. Цень, след – гэта люстэркавы адбітак. Фактычна, двайнік усялякай цялеснай існасці. Сустракаўся ў любым асяроддзі, якая ў яго супермоц. Ён можа аддзяляцца ад цела, саступаць сваё месца нейкай існасці, быць скрадзеным злымі чараўнікамі або страчаным у выніку кантактаў з нячыстай сілай. Лічылася, што ў нячысціка і некаторых моцных чаранюкоў могуць быць цэлыя калекцыі скрадзеных або атрыманых за выкуп сценяў розных жывых істот. Калі чалавек пазбаўляецца сваёй сцені, ён можа атрымаць чыюсьці чужую і можа цяжка захварэць на сцень. То бок тут сцень – гэта яшчэ і персаніфікацыя хваробы. Хвароба характарызуецца трызненнямі і мроямі, што хворы аж на сцяну дзярэцца. Безумоўна, існаваў спосаб лячэння хваробы, як вы разумееце, таксама народны. У сонечны дзень хворага клалі ніцма на шырокую дошку і вуглём акрэслівалі абрысы яго сценя. Або апілоўвалі гэтую дошку таксама па абрысу цені. Затым гэтую дошку тапілі ў крыніцах са словамі «каб ты утапілася» або спальвалі ў печы. У сонечны дзень спальвалі салому на сцені хворага. Калі клалі хворага крыжам на кажусе, рабілі выкрайку і таксама абкурвалі яе па свінцоным здрыжнікам. Замовы ад сценя былі тыя ж самыя, што ад спуду. Захварэць можна было таксама, ступіўшы на сцень благога чалавека або калі нейкім чынам зганьбіць чужы сцень. Сцень, як і след, маглі выкарыстоўвацца для шкаданоснай або любоўнай магіі. Яшчэ адзін такі нячысцік, фальклорны казачны персанаж, дзед, мае назву Шкурапет. Тыпалагічна ён роднасны змею-шкурапею, змяі-шкурапеі. На якой лакацыі яго сустракалі, у мяне нават няма уяўленняў, шчыра кажучы, таму што няма пэўных апісанняў. Зноўку ж апісанні праверыць даволі складана, таму незразумела, дзе яго можна было сустрэць. Далей мы з вамі пагутарым пра шкурапею, і, можа быць, нам стане лепш зразумела, дзе можна выявіць шкурапета.
Характэрная рыса дзеда шкурапета, у яго ўсяго лишь адно вока. Анамалія шкурапета мае негатыўную семантыку і таксама падобная да яго целесных недахопаў. Кульгавасць, гарбатасць гэта таксама выразны маркёр нячысцікаў. Як вы зразумелі, шматлікія нячысцікі могуць мець нейкія свае цялесныя асаблівасці, цялесныя праяўленні. Безумоўна, ёсць яшчэ такое цікавае параўнанне з цыклопам Паліфемам. Гэта такі грэцкі міфалагічны персанаж. І ў грэцкім міфе, адпаведна, як у грэцкім міфе, тут прысутнічае матыў асляплення. Напрыклад, у беларускага шкурапета у казкі «Дзікі бурма» гэта робіць каваль, льючы гарачую смалу. І такім чынам шкурапет застаецца з адным вокам. Але ж хто такая шкурапея? Змяя шкурапея – гэта скурапея, скорапея, таксама такая змяя, якая часцей за ўсё замяняла вужынага цара ў ролі кіраўніка ўсіх змей. Яе можна было сустрэць на сусветным дрэве. Паводле беларускай міфалогіі яна жыла ў недрах Залатой гары, там, дзе знаходзіўся змяіны вырай. А я нагадаю для тых, хто не слухаў нашай лекцыі ранейшай ці не разумее, пра што гутарка, у беларускай міфалогіі ёсць уяўленне сусветаў. Гэтым уяўленнем з'яўляецца сусветнае дрэва. Дык вось сусветнае дрэва, паводле розных успамінаў, замоваў, легендаў нейкіх, казак, сусветнае дрэва стаіць пасярод вялікай вады на Залатой гары, а на гары расце дрэва. І дрэва падзяляецца на 3 часткі. Пад каранямі дрэва існуе змяіны вырай, у сярэдзіне дрэва жывуць людзі, звяры, пэўныя казуркі, напрыклад, пчолы, а вышэй самы верх, там ёсць птушыны вырай, там, дзе галіны дрэва нябачныя, яны далёка-далёка ідуць да самых аблокаў. Дык вось лічылася, часцей за ўсё вы можаце сустрэць, што вужыны цар у пэўны час збірае ўсіх змеяў і вядзе іх у змяіны вырай на начоўку, на зіму перазімаваць. Дык вось змяя шкурапея, яна у пэўных успамінах лічылася як прародзіца нават вужынага цара. А часам у некаторых замовах можна паглядзець, што яна замяняе вужынага цара. То бок тут зноўку мы вяртаемся да такога нюанса, што ў залежнасці ад тэрыторыі успаміны могуць быць рознымі. То бок сутнасць успаміна можа быць адна, але адрознівацца ў пэўных дэталях. Шкурапея, як істота, прысутнічае ў замовах. Часта вы яе можаце знайсці. Яна лекуе чалавека, якога ўкусіла змяя. У замовах шкурапею просяць забраць свой яд. Некаторыя даследчыкі таксама думаюць, што гэта можа звязваць яе з гадзюкай або царэўнай гадзюкай, якая таксама часам выступае жонкай вужынага цара. А мы ведаем, што ў вужынага цара ёсць дачкі, вужалкі, і тут такая цікавостка. Вужалкі выглядаюць адначасова і як прыгожыя дзяўчыны, і як змеі, то бок напалову чалавек, напалову змяя. І таму пытанне, хто насамрэч быў матуляй ці татай гэтых істотаў. Таму што, калі мы бярэм не беларускія міфы, а нейкія іншыя, напрыклад, тыя ж самыя грэцкія, то часцей за ўсё, калі быў саюз звычайнага чалавека і бога, то нараджаўся полубог, получалавек. Таму, калі вы чытаеце пэўныя міфы, паданні, легенды, задавайцеся пытаннямі заўсёды. У скандынаўскай міфалогіі... Прабач, я цябе пераб'ю, я там якраз вышэй таксама задавала гэта пытанне, калі ты пра гэтага распавядала нячысціка, які жанчын зацягваў. Ці маглі ў беларускай міфалогіі быць дзеці паміж нячысцікамі і людзьмі? Гэта цікавае пытанне. Шчыра кажучы, чыста тэарэтычна можа быць. Практычна, калі казаць пра ўспаміны і нейкія варыяцыі, па-першае, я так глыбока не знаёмілася менавіта з гэтым пытаннем.
дзеці нячысцікаў і людзей. А па-другое, тыя нячысцікі, нават якія ўзгадваюцца у кнізе, па якой я рыхтавала сённяшнюю лекцыю, збольшага гэта нячысцікі, якія жывуць у іншасвеце, а ў іншасвеце жывуць збольшага памерлыя. То бок часцей можна сустрэць, калі ёсць дзеці нячысцікаў, утвораныя ад саміх нячысцікаў. То бок істота, якая існуе ў пэўным месцы ў іншасвеце. І ў іншасвеце ці у людзей пад бокам, напрыклад, хатнік, таму што ў хатніка ёсць дамавуха, і ў іх ёсць дзеці хатнічкі. Але вось цікавае пытанне. Я думаю, што можна было бы пашукаць. Часцей сустракаецца, што трэба разумець яшчэ такой важны момант, што як становіцца нячысцікам. Часцей за ўсё, прынамсі тое, што я чытала сярод нячысцікаў беларускіх, часцей за ўсё нячысцікамі становяцца пасля смерці. То бок, калі таксама ёсць пэўныя моманты, калі чалавек памірае, у яго ёсць пэўны выбар, груба кажучы. Перайсці ў вырай, перайсці ў змяіны вырай, ну, груба кажучы, у ад, вось, за свае грахі нейкія. Часцей за ўсё пэўныя нячысцікі, якіх мы бачым тут на зямлі сярод людзей, нейкія русалкі, напрыклад, ці хтосьці яшчэ падобнага роду. Гэта дзяўчыны ці хлопцы, мужчыны, якія страцілі сваё жыццё па пэўных прычынах, яны часцей за ўсё прывязаны да пэўнай лакацыі і не могуць адысці ні ў вырай, ні ў іншы свет. У іншы свет маю на ўвазе вужыны, напрыклад. Чаму? Таму што яны трымаюцца за свайго пэўнага дзеяння, за пэўнае месца. Напрыклад, на радуніцу ці на дзяды можна было калісьці прачытаць пэўную замену, то бок калі хтосьці з жывых людзей бачыць, што тут нейкая праява душы, якая не можа патрапіць, але хоча, можна было дапамагчы гэтай душы і адправіць яе ў вырай, напрыклад, ці туды, куды ёй трэба. Ну, часцей за ўсё ў вырай адпраўлялі. І атрымліваецца, што па гэтай логіцы тую ж самую русалку, груба кажучы, можна было бы адпець, і тады, напэўна, яна бы перастала існаваць. Але мы памятаем, што русалак вельмі шмат, не ўсялякую русалку можна правесці у той же самы вырай. Таму шмат пытанняў, вось калі так корпацца ў дэталях, шмат пытанняў пачынае ўзнікаць. Вось. І скончваючы гутарку пра шкурапею, у славянскай міфалогіі, не ў беларускай, а увогуле так агулам было такое ўяўленне, што скурапея царыца змей. Яна мела 12 галоў, гусіныя лапкі, жыве на востраве Буяне. І на сёння, напэўна, гэта асноўныя нячысцікі, пра якіх я вам сёння хацела распавесці. Пра іх амаль ніхто не кажа. Ну, можа быць, пра скурапею шмат хто чуў, можа быць, пра баламуціня. А астатнія яны такія у цені, як сцень. Вось. Таму зараз, напэўна, магу паадказваць на вашыя пытанні, калі яны ў вас ёсць, ці паслухаць нейкіх вашых гісторый, можа быць, цягам расповеду штосьці ўзгадалася з успамінаў ад вашых продкаў. Так, дзякуй, Таня. Тады, можа, давай гэту прэзентацыю выключым і ўжо каб мы тварамі размаўлялі, калі камусьці захочацца. Так, усе спасылачкі, я гэта відэа, калі выкладу на YouTube, то там будуць спасылкі на Таніны соцсеткі, на прыходы ваўчка, на ўсё. Таму паглядзіце, можа, я яшчэ і прадублю іх пад Facebook івент, ну, дзесьці будуць у нашых соцсетках Аба, калі вас зацікавяць больш гэтыя тэмы. Так, Надзея, потым я шчаціка пачытаю пытанні. Ну, дзякуй вялікі, вельмі цікава. Я з нечысцікамі пазнаёмілася ва ўніверсітэце, як вы казалі, акадэмічныя нячысцікі. Але памятаю, якраз, здаецца, Терешкович Павел Всеволодович. Прывітанне, Павел Всеволодович, чытаў курс этнаграфіі. І з тых часоў
ну, нейкая такая зацікаўленасць засталася. Я, ну, надта глыбока не лезла, але па шырасці, вот як толькі чую там нячысцікі або там бестіярый, да, дарэчы, мару гэты календар неяк атрымаць, вось, вот тут до нас я неяк да штатаў не даехаў, але можа быць у Еўропе, але ў некаторых ёсць. Ну, вот ведаю, хто ад яго стваральнікаў. Вось, я хотела б, я не слухала, на жаль, лекцыю пра русалак, але на мяне, напэўна, адна з самых такіх цікавіць, і цікавіць яна мяне менавіта таму, калі вось у нас дальше быў у літаратуры і кавы гэты пісьменнік, навуковец Уладзіслаў Гарбацкі, ён так называе, сабе, вось, а мы ў свой час удзельнічалі ў такой вялікім праекце, называўся «Памежжа паграніччя Беларусі». Это был междисциплинарный проект вывучэння памежжа Беларусі, ну, наконт Варшавского універсітэта у супрацу уже з беларускімі універсітэтамі і так далей. Вось, і вот Улад якраз, ну, і ён хадзіў па Віцебшчыне, бо ён з Віцебску хадзіў па вёсках там гэтак далей, вот, і ён казаў, мне просто, ну, ён, па-першае, як раскажаш на ўсё жыццё. Вот. І мне вельмі ўразіла, як ён распавядаў, што вот ему, вот, он кажа, ну, слухай, ну вот просто такое ўражанне, што та бабуля яе учора бачыла. То бок, яна натуральна распавядае, бо яна жыве з гэтымі русалкамі вот побач. Што яны якраз, ну вот, я так разумею, не памятаю перыяд, потому што я подумала, вот зараз я думаю, што гэта як бы можа быць на Русале, да, ну, то бок туды бліжэй да купальні. Але з іншого боку уже жліта было, так што у нас ж такі жнівень, на жніво. Вось. Ну, што яны выпаўзаюць там з нейкіх вадаёмаў, рэкаў, ну, то, што побач ёсць, менавіта на палі і б'юць хвастамі гэтае жліта. І не даюць спакоя, ну, потому што, ну, яны як бы, ну, руйнуюць фактычна. І вось яны змагаюцца з гэтымі русалкамі, якіх хвастамі б'юць ім гэтае жліта. І я Боже, ну, я так жыва сабе гэта уявіла, юнаша іх там апісвала, я уже зараз не памятаю, ну, як тая бабуля. І, ну, і гэта, конечно, такое вот сведчанне, да, вот этого, ну, укаранённага паганства, да, то бок вот яно просто, ну, вы як даследчыца, напэўна, таксама ведаеце, да, нашу фішачку, вось, і, ну, вот цікава, можа быць, ці вот вы сустракаліся там, ну, неважно, у таго Шпілеўскага, яшчэ штосьці, бо я калісьці гэта чытала, але ўжо, конечно, вельмі даўно, 20 гадоў прайшло, з гэтымі русалкамі, вось, ну, вось такія з'явы, што яны не ў вадаёмах, а менавіта вылазяць і маюць гэтую здольнасць, ну, я так разумею, і дышаць гэтак далей, ну, і шкодзяць там нейкім чынам, або дапамагаюць, не ведаю, может быть, крышка подразязнік. Шчыра скажу, калі я не памыляюся, у нас яшчэ будзе лекцыя, прысвечаная выключна русалкам. І столькі шмат цікавай інфармацыі можа быць, безумоўна, трошачку спойлераў. Русалкі, па-першае, яны могуць быць не толькі з хвастамі, а на беларускай тэрыторыі яны сустракаліся пераважна з нагамі, а гэта значыць, што яны яшчэ і ходзяць. І, безумоўна, яны сустракаліся амаль у любой тэрыторыі, то бок гэта не толькі вадаёмы, гэта можа быць і лес, гэта можа быць і калодзежы нават, і палі, таму вельмі шмат розных уяўленняў, і на лекцыі мне бы хацелася, на будучай лекцыі, мне бы хацелася падрабязней распавесці пра пэўныя ўяўленні, тому што ёсць такая русалка-зазоўка, вось, яна менавіта ў лесе, яна палюе за мужчынамі, прываблівае іх сваёй прыгажосцю. Вось, ну і лічылася, што ніхто ад яе просто так не сыходзіў. То бок, нават калі камусьці ўдавалася ад яе сысці абратна да хаты да жонкі, усё роўна яна пэўнымі дзеяннямі прываблівала, і мужчына ўжо ніколі не вяртаўся да хаты. То бок, ён проста дзесьці там паміраў у лесе разам з гэтай зазоўкай. Вось. Больш падрабязна, я думаю, што мы пагутарым асобна, і дзякуй за пытанне, дзякуй за цікавасць да тэмы. Радая, што гэта знаходзіць такі водгук. Так, сябры, сачыце за летам. У нас будуць яшчэ пра нячысцікаў, пра русалак, пра бабу-ягу. Будзе асобна і будзе вельмі цікава. Якраз гэтая ўся купальская тэма будзе абмеркаваная. Тут вось Павел таксама цікавіцца пра ваўкалакаў. Ён пытаўся пра Ўсяслава Чарадзея, што вядома, ось той міт, што Ўсяслав Чарадзей ператвараўся ў ваўка і аж да Кіева дабягаў.
Ну, таксама вяртаемся да ўвасабленняў кабінетнае, не кабінетнае. Безумоўна, такія ўспаміны былі, то бок можна, але наколькі гэта была прыгожая казка ці рэчаіснасць, праверыць мы не можам, таму што, на мой погляд, гэта класны ўспамін, ён зафіксаваны, безумоўна, але, ну, напэўна, ніхто за ім не бегаў, таму тут хутчэй гэта прыгожае апавяданне міфалагічнае, ну, на мой погляд. Таму праверыць гэта дакладна немагчыма, асабліва зараз. А мне вось яшчэ цікава, гэта не зусім у тэму нячысцікаў, але вось калі мы пачалі пра ваўкалакаў, можа там сябры таксама ў чаціку напішыце. У нас недавно вось, дарэчы, у Абы было абмеркаванне, воўк гэта станоўчы ці негатыўны персанаж, таму што я вось сказала, што для мяне воўк у беларускай нейкай міфалогіі, у ўспрыяцці гэта нейкі станоўчы, бо беларусы асацыяваліся з ваўкамі, Усяслаў Чарадзей ператвараўся ў воўка, воўк Гедыміна, і нават там беларусы гэта сабакі Еўропы, ну сабакі тыя ж самыя ваўкі. Вось цікава, як было у беларускай у іх воўк асацыяваўся з чымсьці дрэнным ці з добрым? Дарэчы, мне падаецца, таксама дзесьці я ўжо распавядала, можа быць, у праекце прыгоды пра ваўчка, але я не ўпэўнена. Это трэба паглядзець у гэтым плейлісце. Але калі адказаць коратка, мне падаецца, савецкая міфалогія мультфільмаў і казак вельмі моцна папсавала вобраз ваўка, таму што часцей за ўсё, нават і ў рускіх казках, у нас сустракаецца трыяда, это воўк, мядзведзь і ліса. І вось гэтыя персанажы, ліса заўсёды хітрая, мядзведь, ну, такі нібыта тупаваты, воўк штосьці сярэдняе. І, да жалю, гэты самы воўк, як вобраз, ён быў, ну, увогуле, гэтая кампанія не вылучала нічога добрага. У беларускай міфалогіі такога не было. Наадварот, як кажа Воля, у нас ваўкі асацыяваліся з моцу, яны былі даволі станоўчымі ў пэўных выпадках. То бок гэта не значыць, што воўк гэта вау. У тым плане, што заўсёды ён быў добры, лагодны. Безумоўна, воўк часам перашкаджаў людзям. Людзі маглі баяцца гэтай істоты, таму што калі часта жылі на вёсках, то як бачыш ваўка, асабліва калі галодны воўк, гэта значыць, што трэба бараніць жывёлу і людзей, таму што ваўкі маглі літаральна падысці да хаты і з'есці і чалавека ў тым ліку. Таму гэта не заўсёды было бяспечна. Часам ваўка маглі залагоджваць таксама пэўнымі дзеяннямі, за ваўком назіралі. Больш, напэўна, уяўленняў пра ваўка як пра пярэваратня, але тады людзі спачувалі пярэваратні, таму што лічылася, што калі чалавек пераварочваецца, ён можа зрабіць гэта па сваёй волі ці не па сваёй волі, там таксама шмат нюансаў, але людзі спачувалі, таму што яны бачылі, што гэты пярэварацень, ён адрозніваецца ад звычайных ваўкоў. І часта ваўкі маглі не прымаць у сваю стаю гэтага нячысціка. Воўк пярэварацень часта мог паводзіць сябе як чалавек толькі ў воўчай скуры. У нас нейкае пытанне, магчыма, ёсць? Да, дзе... Ну, я хотела задать, але вы уже отказали, бо я хотела задать по классификации ну, пярэваратні, там, ваўкалакі да нячысцікаў залішаюцца ці не? Ну, як гэта? Ці не туды. Ну, бо яны ж, ну, яны ж яшчэ людзі часткова, поэтому пярэваратні... яны лічацца нячысцікамі, да. Ну, безумоўна. Безумоўна, чаму? Таму што калі чалавек з нейкімі чароўнымі дзеяннямі, то бок з ім адбываецца нейкая трансфармацыя, ну, гэта ўжо не зусім чалавек. І атрымліваецца, што калі казаць пра некаторыя ўспаміны, то чалавек... Гэта суперчалавек? Не зусім. Калі гэта, напрыклад, вядзьмар, які ператварыўся ў пярэваратня па сваёй волі, у ваўка, то, безумоўна, гэта супер істота з пэўнымі здольнасцямі. А калі гэта чалавек, якога не па сваёй волі ператварылі ў пярэваратня, і ён ніяк не хацеў быць ваўком і ўвогуле жыў сваё жыццё, а штосьці нядобрае зрабіў, яго такім чынам наказалі, то, безумоўна, гэта няшчасная істота, якая не можа без пэўных падставаў перавернуцца назад. І так таксама часам рабілі ў наказанне, маглі рабіць пры нейкіх іншых умовах. Таксама ёсць такі ўспамін пра цэлую групу вяселля, якое
абрацілі ў пераваратняў, перавярнулі, ім таксама трэба было зрабіць пэўныя дзеянні для таго, каб вярнуцца назад. А часам яны не маглі гэтага зрабіць і маглі вось ваўковай зграі жыць шмат год пад лічынай ваўкоў. Дзякуй, Тацяна. А цікава, у нас ёсць Дзякуй. нейкія гэтых вампіраў? Ну, вось там, калі ваўкалакі ёсць, самыя вядомыя, ці ёсць вампіры? Так, вупыры таксама ёсць беларускія. Беларускія вупыры, яны адрозніваюцца ад тых, каго мы бачым у той же самай фільмаграфіі сучаснай. Бо яны не прыгожыя, як Эдвард Кален. Не, яны страшныя пачвары. Там таксама, я не памятаю зараз дакладна, таму не буду перавяраць, это трэба... Як хочаце, можам проста ў пэўны час зрабіць другую частку па нячысцікам. Вось такім... Тацяна, а ёсць хоць нейкія ўпыры, якія выглядаюць як у сучаснай фільмаграфіі? Бо мне падаецца, што гэта вельмі далёка ад любой міфалогіі. Мне падаецца, што не, таму што калі чытаць апісанне нават сярэднявечных вупыроў, то бок не толькі беларускай міфалогіі, то часта вупыр гэта такая пачвара, якая ніколі не можа быць прыгожай. Па-першае, гэта мярцвяк. Па-другое, мярцвяк гэта значыць, што ён разлагаецца, з яго могуць звісаць нейкія часткі скуры, відны косткі. Ён можа быць, не ведаю, якога-небудзь сінюшнага колеру, гарбаты, чумазы, які-небудзь яшчэ. Бывае такое, што, безумоўна, калі ён напіваецца крыві, ён можа стаць прыгажэйшым, таму што, па-мойму, вось у беларускай міфалогіі якраз такі, калі вупыр напіваецца чалавечай крыві, ён разавее, таму што, жывая кроў пайшла па вене. Вось, а значыць, што ён ужо насыціўся да пэўнага часу. То бок тут вось сучасныя ўяўленні гэта проста прыгожыя казкі, гісторыі, якія будзе глядзець чалавек. Таму што любая, мне падаецца, беларуская міфалогія ў тым ліку, калі чытаць вось гэтыя апісанні, не глядзець ілюстратараў, якія ілюструюць, таму што ілюстратары, яны паказваюць нейкія свае ўяўленні, выконваюць задачу. Нячысцік намаляваны ў дзіцячай кніжцы і нячысцік той же самы апісаны ў даследніцкіх матэрыялах, гэта два розных нячысціка часцей за ўсё. Мне падаецца, гэта пашло вось пасля кнігі гэтага Брэма Стокера «Дракула», дзе Дракула быў адной іпастасі, ён там такі страшны, вось як ты апісала, але ён мог быць і прыгожым маладым чалавекам. І вось яны адтуль усё пашло. Так, безумоўна. Той самай пра русалачку. Ну, як бы па апісаннях русалкі даволі страшныя істоты, а Галівуд зрабіў вось гэтую прыгожую гісторыю. Хаця яшчэ і казкі Андерсона, ці хто русалачку напісаў. Вось, Надзея Рука. Ну, я у працяг тэмы пра прыгожых мужчын. Ну, пра Ведьмака, да. Ну, ясна, што дзякуючы гэтаму серыялу, скажем, увесь свет даведаўся пра ўсходнеславянскую міфалогію, да. Ну, і вот просто, так як вы, ну так, глыбей, то бок, там ясна, што калі видиш, там Баба Яга, потым, я уже зараз не памятаю, ну, карацей, некаторыя персонажы, ну, пазнаеш. Вот, там могуць націскі быць, ну, ні туды, ні сюды, але, ў прынцыпе, там яшчэ нейкі быў, я забыла зараз. Вось. Але вось цікава, вы як, ну, бачылі падабенства, да, то бок, атрымліваецца, вот, польскай, ну, на польскай міфалогіі ўсё заснавана, беларускай, наколькі там вот моцныя перасечэнні, ці фактычна амаль аднолькавыя, то есть, ну, нейкі такі вот тэндэнцыі, накірункі, ці можна адсачыць. Дзякуй за пытанне. Насамрэч ёсць пэўная частка нячысцікаў, якая сустракаецца па сусвеце амаль у любой міфалогіі. Што гэта значыць? Напрыклад, хатнік. Гэта істота, якая сустракаецца амаль усюды, то бок не толькі ў славянскай міфалогіі, а яшчэ і, не ведаю, у суседніх міфалогіях іншых краінаў. Магчыма, яна мае троху іншую назву, але нюанс, што калі браць агулам, не ўдавацца ў падрабязнасці, то гэта нячысцікі з пэўнымі рысамі. Напрыклад, там хатнік, істота, якая жыве ў хаце з чалавекам, ці дапамагае, ці не дапамагае, калі яе раз'юшыць. Але у любой міфалогіі ёсць свае асаблівасці. То бок, калі нават браць хатніка, ён не будзе
гэта ўсюды сустракаецца, але ў рускай міфалогіі, ва ўкраінскай міфалогіі, у беларускай міфалогіі будуць свае асаблівасці. То бок усё ж такі людзі, якія жывуць на пэўнай тэрыторыі, і зараз мы гутарым не толькі пра хатніка, пра тых істотаў, якія часцей за ўсё сустракаліся, не ведаю, вядзьмак які-небудзь, знахар, вядзьмарка, русалка. Часта можна сустрэць такіх персанажаў, але, напрыклад, вядзьмарка ў Польшчы і вядзьмарка ў Беларусі, яны могуць моцна адрознівацца, таму што ў іх ёсць пэўныя асаблівасці, чым яны займаюцца. Але пры гэтым, калі, напрыклад, я скажу якому-небудзь паляку там слова ведьма, ён хутчэй за ўсё мяне зразумее, што я маю на ўвазе. А калі мы пачнем дэталізаваць, што вось, напрыклад, на беларускіх землях у Гомельскай вобласці ведьма робіць вось гэта, ён скажа: ага, а ў мяне не гэта. Але тут яшчэ важна таксама разумець, што за мясцовасць. Чаму? Таму што тая ж самая русалка. У залежнасці ад таго, дзе яна сустракаецца, у адной мясцовасці яна можа быць у калодзежы, а ў іншай мясцовасці яе ў калодзежы ніколі не сустракалі, толькі ў вадаёме, напрыклад, азярцы якім-небудзь. У яшчэ трэцяй мясцовасці яна можа сустракацца толькі, не ведаю, у полі раптам ці ў лесе. То бок тут важна яшчэ корпацца яшчэ трошачку ў дэталях. Але там не менш, ёсць так званыя старажытныя міфалагічныя ўяўленні, якія пераплятаюцца з рознымі краінамі. Безумоўна, я, напрыклад, за тое, каб тыя ж самыя беларусы і не толькі беларусы, людзі, якія цікавяцца міфалогіяй, спрабавалі разабрацца ў дэталях. Напрыклад, вось я думаю, што на лекцыі пра бабу-ягу я буду пра гэта распавядаць таксама, чым адрозніваецца баба-яга беларуская ад той жа самай рускай. Таму што рускае ўяўленне казак, яно вельмі моцна навязвалася ў Беларусі. І, напрыклад, нават я ў сваім дзяцінстве я чытала і беларускія, і рускія казкі. Мне гэта было цікава. Мне былі цікавыя любыя казкі любой міфалогіі, але нюанс у тым, што нашыя персанажы адрозніваюцца ад персанажаў іншых краінаў. Яны могуць мець нейкія аднолькавыя асаблівасці, але у некаторай і, напэўна, значнай ступені яны будуць мець свае рысы і характарыстыкі, якіх няма ў персанажаў іншых краінаў. Таму можна адказаць двухбакова на гэтае пытанне, што так, сустракаюцца аднолькавыя персанажы, і так, яны маюць свае асаблівасці і характарыстыкі. І, значыць, адрозніваюцца. Дякую. Ну, то бок, беларусы, у адрозненне ад беларусаў, беларускія нячысцікі, у адрозненне ад большасці беларусаў, маюць яскравую беларускую ідэнтычнасць. Ну, можна і так сказаць. Ясно. А мне яшчэ одно пытанне, можна? Так. Так сказаць, перайсці ад тэарэтычнага досведу ведаў да эмпірычнага. Ці вы мелі свой асабісты нейкі досвед сустрэчы з нячысцікамі? Ёсць у мяне адна яскравая гісторыя з дзяцінства. Я таксама не ведаю, наколькі гэта была праўда-неправда. Скажу так, напэўна, у сваім жыцці я ніколі візуальна не бачыла нейкай праявы кагосьці. То бок, некаторыя людзі кажуць пра тое, што так, там я бачыў сцень, я бачыў там нейкую істоту, якая была такая, нічога такога я не бачыла, але у мяне быў цікавы выпадак у дзяцінстве, калі я згубіла тапак. Звычайная гісторыя. У мяне былі звычайныя тапкі, адзін тапак быў заўсёды на віду, а іншы раптам згубіўся. Я абшарыла ўвесь свой пакой, усю кватэру. Была ў мяне вялікая скрыня з цацкамі. Я гэтую скрыню некалькі раз пераварочвала, глядзела ўсе цацкі, лялькі, якія там былі. Нічога не было. Тапак у ўсёй кватэры быў адзін. Праз тыдзень ці месяц, я ўжо не памятаю, то бок прайшло шмат часу. Раптам я знаходжу другі тапак у гэтай скрыне з цацкамі. Што гэта было? Чаму менавіта там? Якім чынам ён там апынуўся? Бо дакладна яго там не было, і я вельмі яскрава памятаю гэтую гісторыю, гэты выпадак. Бацькі таксама шукалі разам са мной, яны нічога не знаходзілі, і раптам тут вось такое здарэнне. Што гэта было? Хатнік?
Ну, хутчэй за ўсё, так. У мяне ёсць знаёмая, якая, ну, не толькі знаёмая, таксама ва ўспаміне падобнае сустракала, што калі штосьці губляецца, то трэба сказаць: хатнік, пагуляй ды аддай. Да-да-да. Дарэчы, працуе. Мгм. Ну, вось так. Ну, Класна, дзякуй. насамрэч, яшчэ быў выпадак з нейкімі шуршаннямі ў пакоі. Я не, ну, проста нейкія гукі ў цемры. Мгм. Уключаеш святло, нічога няма, кладзешся спаць, штосьці дзіўнае адбываецца. То бок вось такіх Ну да. гісторый у маім жыцці так паднакапілася, але праявы канкрэтнай ніколі не бачыла на свае вочы. І Мгм. нават не Ну, ведаю, я ці хацела бы. А, ну, не ведаю, мне вот здаецца, ну, потому что такое у мяне, дарэчы, таксама, ну, ясна, я думаю, што шмат хто можа такім падзяліцца, што вот Мгм. нешта такое, гукі там. Вось, я хачу падзяліцца, ну, гэта не я, але, ну, я гэта чула чалавека, якую я ведаю, ну, і яна такая вельмі адэкватная, ну, сучасная жанчына, сяброўка маёй маці, мы да гэтага часу сябруем. То бок у яе вот прям яна бачыла. Ну, то бок я ёй Мгм. веру, вось. І Так. у яе была, да, я ўжо не памятаю, з чым там все это, пишу, уже шмат гадоў прайшло, ну, карацей, яна такая дзіўная з'ява, што вот быў флакон духоў, і ён взорвался знутры, то бок ён просто стаяў і Мгм. взорвался. Вось, вот гэта было нешта такое дзіўнае, вот якраз вакол, ну, і нейкія гукі, ну, здаецца, у яе тады нейкі быў даволі складаны перыяд у жыцці, можа, нейкі былі непаразуменні, ну, што-то вот такое вот адбывалася, то бок атмасфера ў хаце, ну, даму, кватэры была напружаная, вось. Мгм. Ну, зараз зразумееце, да чаго я веду. Вось, і яна чула нейкія гукі, топат, там яшчэ штосьці, ну, такое. Вось, і аднойчы яна пабачыла, то бок проста мыла падлогу, здаецца, там на кухні, вось, ну, такім старым спосабам, да, ну, просто там ануча, і вот Мгм. просто ў нейкі момант, ну, як там, яна так хоп, просто падымае галаву і пабачыла такую істоту на лядоўні, вось, то бок, ну, як такі стары дзед, але, ну, маленькі зусім, то бок, ну, такіх памераў, цалкам пакрыты валасамі, то бок, ну, з галавы да пят. Вось, Мгм. ён так, ну, як прытанцоўваў нешта такое. І это вот было, ну, секунды, то бок вот просто секунды, гукі, якія ён, ну, то бок фактычна гэта дамавік, які вот Мгм. ёй чамусьці вырашыў паказацца, ну, не ведаю. І, дарэчы, пасля гэтага выпадку ўсё знікла, вось, Мгм. а гукі, якія, вот я, ну, просто я тады была яшчэ, здаецца, падлеткам, ці, можа быць, дзіцём, так я тады распавядала. Так. Прычым я і зараз яе запытала, доўга згадывала, потым прыгадала, я вот запомнила. І гукі яны, ён такі вот такі, ну, як вот, Ага. вот нешта такое выдаваў, і гэта яна чула даволі часта, просто па кватэры, вось, але потым, ну, хутчэй за ўсё, што ён, ну, бо у дамавік яго ж задача ахоўваць дом, чтоб там все было добра, даглядаць, праглядаць, вось, а калі там нешта там вот не так, то, ну, нейкім чынам там, ну, намагаецца звярнуць там Мгм. увагу, ці што вот гэтымі духамі. Ну, я ўжо зараз не хачу прыдумваць, можа, гэта муж ей падараваў, ну, нешта там такое было. Вось, потым знік, потым уже больш ніколі яна не бачыла, але я памятаю, калі яна распавядала. Ну, вот я не ведаю, як у вас, я калі всякие такія гісторыі чую, просто вот такое, да, такі нейкія ці мурашы, ну, то бок, як ты сапраўды Мгм. дакранаешься вот да гэтага іншага свету, і ён, ну, вабіць, сапраўды, да. Так што вельмі крута, што массовая культура, я лічу, ну, раскруціла гэтую тэму, яна нездарма ж такая папулярная, і там пастаянна нешта з'яўляецца, ну, ясна, што ўжо все наблыталася, пераблыталася, але каб не масавай культуры, мы б не ведалі столькі пра нечысцікаў. Вось, я вельмі Напэўна. спадзяюся, што да, у нас калісьці з'явіцца класны які-небудзь там блокбастер пра Часлава Шарадзея. Дзякуй. Насамрэч, дзякуй вялікі за гісторыю. Насамрэч, на мой погляд, не хапае чагосьці цікавага ў беларускай культуры, прысвечанага беларускай міфалогіі нячысцікам, то бок не толькі нейкія сухія матэрыялы, безумоўна, іх таксама цікава чытаць, але вось каб гэта папулярызаваць і ствараць штосьці такое нетыповае, хаця ўсё роўна ёсць нейкія праявы, хтосьці вось нават з маіх знаёмых
піша цікавыя розныя хтосьці кнігі, хтосьці штосьці малюе, але на агульным фоне гэта так нязначна, да жалю, што мне падаецца, ніколі не будзе зашмат. Ну, прынамсі зараз. 100%. Ну, ось на Купалі ў мінулым годзе, дарэчы, з падачы з Нью-Йорка, бо яны робяць гэтую частку нячысцікаў на Купалі. Ну, ёсць такая традыцыя, да, што там як бы нячысцікі нападаюць, там хочуць сапсаваць свята, все такое. Вось, ну, і мы нешта такое придумали с Серджуком, я там, дзякую Амазону, набыла какие-то такие всякие оденні страшные, ну, то вот нешта такое. І людзям вельмі спадабалася. І ты, ну, у нас 2 было нячысціка, і яны нібыта там хапалі дзяўчат, хлопцаў, ну, і там зацягвалі, ну, кудысьці. Вось, а потым пайшоў такое, як бы, ну, тут уже, конечно, я не ведаю, тут сярэднявечча і паганства ўсё змяшалася, бо у нас былі факелы, ну, это паходні. Так. Яны, карацей, взяли гэты паходні, пашлі гнаць гэтых нячысцікаў. Слухайте, это трэба было ведаць, бачыць твары гэтых хлопцаў. Ну, конечно, все это купальская ночь, да, тут вся эта атмосфера. Ну, вот, мне сапраўды, ведаеце, такое была, вот, як там, ішлі ў сярэднявечча людзі там гнаць гэтых ведзьмаў, там гэтых далей, з паходнямі, цёмна, это пляж, ноч, нема ні ліхтароў, нічога, толькі паходні, толькі вогнішча. Было круто, вось, да, так што, ну, вот, таксама такі элемент. Вот, заўтра, дарэчы, всех запрашаю на размову пра тое, як мы святкуем Купалі ў Злучаных Штатах. Таксама на канале Аба будзе стрым. Да, так што прыходзьце. Да. Там ось якраз спасылачка на YouTube канал Аба, там ось якраз і будзе стрым. Калі вам бяспечна, падпісвайцеся, да, і будзе вельмі цікавы расповед, як беларусы Амерыкі з парадамі, можа, вы жывеце дзесьці і таксама думалі, як бы мне зарганізаваць купальне, тому вось прыходзьце, слухайце, і можа, вы ў сваём маленькім кам'юніці зарганізуеце яго. Так, дзякую, цікавы расповед. У мяне быў адзін гісторыя, якую мне распавяла мама пра майго дзядулю. Мой дзядуля памёр, калі мне там было гадоў 4-5, ну, то бок вельмі даўно. Это уже я яго не памятаю. Яна распавядала, што ён калісьці ёй расказваў, што ён пашоў у лес і бачыў там вужынага гэтага караля, а там жа ёсць трэба штосьці ці белую прасціню, ці штосьці кінуць перад ім, і будуць там грошы, скарб, але ў яго нічога не было. Ён яго толькі літаральна бачыў там з каронай. Ці праўда, ці не ведаю, але вось што мне мама распавядала, што ёй тата ёй распавядаў. Таксама пра калодзежы мяне ўсё дзяцінства, я калі праводзіла ў вёскі бабулі, мне пужалі менавіта бабайгой. Там не русалкамі, не кімсьці, што бабайга жыла ў калодзежы, і я так верыла. І мне аднойчы бабуля, я не ведаю, дзе яна падрапала руку, прыйшла і казала, вось, пашла браць ваду з калодзежа, пагляджы, бабайга ўцепілася і падрапала мне руку. І я так баялася. Ну, я такая была уразлівая ў дзяцінстве, што я потым ноч не спала, і там гэтыя нейкія шапаценні, і я ўжо думала, то бабайга лезе праз вакно да мяне. А зараз успомніла пра вось гэтых хатнікаў, таксама мем ёсць такі, што людзі перажылі ўжо стока ўсякага гамона ў гэтым, пачынаючы з 20-га, што ёсць такі мем, там, тыпу, хтосьці спіць, прыходзіць прывід, нячысцік, ён такі, а не туры галаву, тыпу, ўжо нічого не страшна. Пасля ўсіх война, ўсяго, што мы перажылі, там і зараз. Я калі штосьці чую, я ўжо не звяртаю. Для мяне гэта, ну і ладно. Так, цікава. Я просто хотела отреагировать на твою заўвагу, ну, что такі свет настаў, што нячысцік прыйдзе, ніхто не заўважыць. Як бы яны нарэшце вырашылі паказаць. Спазніліся на пару дзесяцігоддзяў. І вось такая. Пасля Трампа ўжо не нячысцік. Ну да. Ну не толькі, да. Смешна. Так. Ну што, будзем скончваць. Тады вялікі дзякуй нашай Тацяне. Яшчэ раз нагадаю, Тацяна мастачка, даследніца беларускай міфалогіі, літаратурная дзеячка. Падпісвайцеся на яе праекты, старонкі, яны ўсе будуць у апісанні пад відэа, таксама ў нашых соцсетках. З вами была Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Заставайцеся з намі. Усім да пабачэння. Дзякуй, што прыйшлі. Да пабачэння на новых лекцыях.